Вось так выглядаў будынак, які знаходзіўся раней на месцы кинотеатра «Беларусь». Вялікая харальная синагога. Яна была пабудавана ў 1861 годзе на ахвяраванні іудзейскай суполкі. Вот эта синагога была большая, и здесь могли находиться примерно 500-600 человек. Это был один из самых важных синагог в Европе когда-то. Пасля 1939 года будынак синагогі пачаў выкарыстоўвацца як кінотэатр, а ў 1976 зведаў кардынальную перабудову. Канешне, сёння синагога на гэтае месца ўжо не вернецца, а вось памяць аб ёй цяпер застанецца ў брастаўчан назаўсёды. Аб гэтым будзе нагадваць мемарыяльная дошка. На цырымоніі яе адкрыцця кіраўнік Брэста Александр Рагачук адзначыў: гэта яшчэ адзін фрагмент аднаўлення гісторыі горада. Тысячелетняя история нашего города, она наполнена таким количеством событий, зачастую противоречивых, зачастую забытых, что наш долг сегодняшних брестян тысячелетия хоть по крупицам восстанавливать эту историю. Памятная дошка установлена на сродкі яўрэйскіх суполак Брэста. Аўтарамі яе з'яўляюцца скульптары Павел Герсименко и Олеся Гуршчанкова. Идея развивалась постепенно. Сначала это было просто доска, потом появилась ткань, вот это священное как одеяние, талит называется, которое используется в молитве. Было интересно работать и ответственно в том плане, что нужно было передать деталировку, особенности архитектуры здания. Хаця галоўная ідэя, адзначаюць аўтары, не сам будынак, а яго духоўны змест, што пацвярджаюць аблокі, якія разыходзяцца над сінагогай і открываюць зорку Давида. Религия это, это внешнее проявление, а так это свет души человека, и он здание, оно выливается, храм там христианский, мусульманский, да, синагога, это свет души, да, выраженный в виде здания. Для ўсіх брэсцкіх яўрэяў, якіх, дарэчы, сёння пражывае не так і многа, усяго каля 500 чалавек, адкрыццё мемарыяльнай дошкі – гэта адраджэнне памяці аб іх продках, амаль поўнасцю знішчаных у гады Вялікай Айчыннай вайны. Это дань тому, что было. Это дань памяти тем, кто сюда приходил, молился, собирался, обсуждал свою жизнь людей. Потому что синагога, вообще-то, это не только религиозное объединение, это объединение культуры еврейской. Іудзеі Брэста сёння выказваюць надзею, што пры падтрымцы гарадской улады ў Брэсце з'явіцца і будынак для сінагогі. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».